Следства па справе, пра якую вы зараз паслухаеце, яшчэ не скончана. 28 гадоў следчыя не могуць знайсці забойцу 6гадовай Джон Беннет Рэмсі, каралевы дзіцячай прыгажосці. З вами я, Камбэх, і вы слухаеце падкаст «Крымінальныя гісторыі». Хто забіў каралеву прыгажосці? Каляды – гэта свята, калі дзеці распакоўваюць падарункі і радуюцца новым цацкам. Але ў той час свята было не для ўсіх дзяцей. 1996 год. Маленькая каралева прыгажосці Джон Беннет Рэмсі знікае ноччу з уласнага дома. Гэта навіна імгненна стала сенсацыяй. Дзіва, што жоўтая прэса любіць такія справы. Глядзіце самі. Дзяўчынка расла ў раскошным доме, у сям'і, дзе не трэба было думаць пра заўтрашні дзень. Яе бацькі былі багатымі і сімпатычнымі, а Джон Беннет – цудоўным, бялявым дзіцём. Што ж здарылася ў раі? Хто асмеліўся парушыць ідылію і па-зверску забіць маленькага анёла? У 5 гадзін раніцы маці Джон Беннет, Пэтсі, патэлефанавала ў паліцыю, каб паведаміць пра знікненне дачкі. Паліцыя прыехала праз 5 хвілін. Дзяўчынка знікла з дому, у якім жыла шчаслівая сям'я: тата Джон, мама Патрысія, Пэтсі і 9гадовы брат Берг. Пэтсі распавяла ўладам, што знайшла на лесвіцы напісаную ад рукі запіску з патрабаваннем выкупу ў памеры $118 000. Дзіўна, але гэта была дакладная сума гадавой прэміі яе мужа. Першапачатковы ператрус дома нічога не даў, але праз некалькі гадзін паліцыя папрасіла бацьку яшчэ раз праверыць дом. Сям'я. Бацька дзяўчынкі Джон Рэмсі быў бізнесменам і прэзідэнтам кампаніі па вытворчасці камп'ютарнага праграмнага забеспячэння. Гэта быў яго другі шлюб. Ад папярэдняга шлюбу у яго засталося 3 дзяцей. Маці скончыла факультэт журналістыкі, але сапраўдным яе запалам былі конкурсы прыгажосці. У свой час Пэтсі перамагла ў некалькіх. Пасля нараджэння дзяцей яна занялася сям'ёй. Пачынаючы з таго часу, калі яе дачка была яшчэ зусім маленькай, Пэтсі займалася падрыхтоўкай да дзіцячых конкурсаў прыгажосці. Да 6 гадоў Джон Беннет заваявала некалькі тытулаў. Але вернемся да расследавання. Запіска. Запіска, нібыта пакінутая выкрадальнікам, была старанна даследавана. І там сапраўды было што вывучаць. Па-першае, Джон, бацька дзяўчынкі, першым паказаў паліцыі, што сума ў запісцы амаль ідэнтычная яго гадавому бонусу за папярэдні год. Стала відавочным, што да злачынства мог быць датычны той, у каго быў доступ да гэтай інфармацыі. Следчыя праверылі супрацоўнікаў, якія маглі ведаць пра суму. Паліцыя таксама разглядзела магчымасць, што лічба была рэлігійнай спасылкай на псалом 118. Наступнае дзівацтва. Запіска нагадывала дыялогі з крымінальных фільмаў «Выкуп», «Уцёкі з Нью-Йорка», «Хуткасць» і «Брудны Гары». Па-трэцяе, другую запіску з мноствам клічнікаў злачынец напісаў у нататніку сям'і Рэмсі. Атрымліваецца, што злачынец мог спакойна сярод ночы разгульваць па хаце ў пошуках нататніка і ручкі. Следчыя выказалі здагадку, што запіску напісала маці дзяўчынкі. Знойдзеныя адбіткі гэта пацвярджалі. Аднак, дасведчаны судовы эксперт заявіў, што не бачыў нічога падобнага за шматгадовую працу. Ён выключыў маці з падазраваных. На яго думку, запіску не мог напісаць сваяк. Федэральны суд таксама палічыў малаверагодным, што Пэтсі напісала запіску, спаслаўшыся на 6 сертыфікаваных экспертаў па почерку. Тэкст запіскі вы зможаце ўбачыць у нашым інстаграм, спасылка ў апісанні. Месца злачынства. Першапачаткова злачынства разглядалася як выкраданне. Бацькоў не дапытывалі, дом не абшуквалі. Адзінае, што было ў следства, гэта запіска аб выкупе. 2 афіцэраў прыбылі ў дом Рэмсі праз 5 хвілін пасля званка маці. Паліцэйскія хутка агледзелі дом і адчапілі пакой дзяўчынкі. Дзякуючы гэтаму, там маглі захавацца хоць нейкія доказы. Далей адзін з афіцэраў спусціўся ў падвал і падышоў да дзвярэй, зачыненых на драўляную зашчэпку. Ён на імкненне спыніўся перад дзвярыма, але сышоў, не адчыняючы іх. Пазней ён патлумачыў, што шукаў шляхі выхады з дому, якія мог бы выкарыстаць выкрадальнік, і, палічыўшы малаверагодным тое, што злачынец выкарыстоўваў гэтыя дзверы, сышоў. Акрамя паліцыі, Патрысія патэлефанавала сябрам і сваякам. Мноства людзей прыехалі ў дом сям'і Рэмсі. За пастаяннай прысутнасці старонніх, гатавання ежы і чысткі паверхняў важныя доказы былі або знішчаныя, альбо забруджаныя.
Праз некалькі гадзін паліцыя папрасіла яшчэ раз абшукаць дом у пошуках падазронага. Ператрус пачалі ў падвале. Джон адкрыў замкнёныя дзверы, тыя самыя, якія не адчыніў раней афіцэр, і выявіў цела сваёй дачкі ў адным з пакояў. Рот Джон Беннет быў залеплены клейкай стужкай. Вакол яе запясцяў і шыі быў нейлонавы шнур, а тулава было накрыта белай коўдрай. Джон падняў цела дзіцяці і аднёс яго наверх, тым самым парушыўшы месца злачынства. Усе члены сям'і Рэмсі падалі паліцыі ўзоры почерку, крыві і валасоў. Бацькі адказалі на стандартныя пытанні. Расследаванне. Джон Беннет была пахавана напярэдадні Новага года. Магіла знаходзіцца побач з магілай яе старэйшай зводнай сястры Элізабет, якая загінула ў аўтамабільнай катастрофе ў 1992 годзе. У першы дзень новага 1997 года бацькі далі першае публічнае інтэрв'ю тэлеканалу CNN. Паліцыя дрэнна гэта ўспрыняла. Дэтэктыва ўздзівіла заява сям'і, што яны былі занадта эмацыйна ўразлівыя, каб размаўляць са следчым. Пры гэтым яны знайшлі сілы пагутарыць з журналістамі. Цягам 4 месяцаў пасля забойства яны адмаўляліся размаўляць з прадстаўнікамі ўлады. Замест гэтага яны сфармавалі каманду абароны: 8 юрыстаў, 4 публіцысты, 3 прыватныя дэтэктывы, 2 почерказнаўца і 1 прафайлер ФБР на пенсіі. У красавіку 1997 года, праз 4 месяцы, бацькоў назвалі галоўнымі падазраванымі. «Відавочна, што асноўная ўвага будзе нададзена гэтым людзям», сказаў тады акруговы пракурор. Толькі 30 красавіка 1997 года адбыўся афіцыйны допыт бацькоў каралевы прыгажосці. Джон і Патрысія сцвярджалі, што ім быў патрэбны час на кансультацыю з адвакатамі, бо паліцыя выставіла вельмі сур'ёзнае абвінавачванне. Неўзабаве пасля гэтага правялі прэс-канферэнцыю, на якой Пэтсі і Джон абвясцілі аб сваёй невінаватасці. У ліпені 1997 года было апублікавана заключэнне аб анатамаванні. Каранер выявіў глыбокі след на шыі ахвяры і яшчэ адзін на правым запясці. Сведчанне таго, што дзяўчынка была звязана і задушаная. У вобласці геніталій дзяўчынкі былі выяўлены кроў і ранкі. Таксама Джон Беннет ударылі па галаве з такой сілай, што гэта выклікала крывацёк і расколіну ў чэрапе. Гаворыцца ў справаздачы патолагаанатама. Частка пятлі была знойдзена ў ванным пакоі ў скрыні з мастацкімі прыладамі Пэтсі. Яшчэ адна частка так і не была знойдзена, нягледзячы на дбайныя ператрусы дома. Анатамаванне выявіла садавіну, падобную на ананас, якую Джон Беннет з'ела за некалькі гадзін да сваёй смерці. На фотаздымках дома, зробленых у дзень, калі было знойдзена цела Джон Беннет, відаць, што на кухонным стале стаіць міска з ананасам і лыжкай. Аднак ні Джон, ні Пэтсі не маглі ўспомніць, ці кармілі яны дачку ананасам. Паліцыя паведаміла, што выявіла на чашчы адбіткі пальцаў 9гадовага брата Берка. Бацькі сцвярджалі, што Берк праспаў усю ноч, пакуль яго не абудзілі праз некалькі гадзін пасля прыбыцця паліцыі. Дапыталі хлопчыка праз год, у 1998. У гэтым жа годзе было склікана вялікае журы прысяжных. Адзін з дэтэктываў падаў у адстаўку ў знак пратэсту супраць разгляду гэтай справы. Прысяжным спатрэбілася месца на вывучэнне доказаў, уключаючы аналіз ДНК і звонок у службу 911. Вялікае журы было распушчана ў 1999 годзе, калі акруговая паліцыя вызначыла, што не было дастатковых доказаў для прад'яўлення якіх-небудзь абвінавачванняў. Варта сказаць, што вялікае журы прысяжных прагаласавала за прад'яўленне абвінавачвання бацькам. Іх вінавацілі ў жорсткім абыходжанні з дзецьмі, што пацягнула смерць. Але тагачасны акруговы пракурор Алекс Хантер адмовіўся падпісаць дакумент і прыцягнуць Рэмсі да адказнасці. 12гадовы брат Джон Беннет Берк быў выключаны з ліку падазраваных. Адвакат імкнуўся забараніць, каб хлопчык даваў паказанні перад вялікім журы. Ён намагаўся выключыць яго з ліку падазраваных. Офіс пракурора заявіў, што Берк ніколі не быў падазраваным. У 2000 годзе Джон і Пэтсі Рэмсі апублікавалі бестселлер «Нью-Йорк Таймс» пад назвай «Смерць нявіннасці» і далі інтэрв'ю, у якім цвёрда сцвярджалі, што ніхто з іх сям'і не забіваў Джон Беннет. Праз 3 гады было выяўлена, што сляды ДНК, узятыя за дзень ахвяры, належаць невядомаму мужчыне. Аднак, па меркаванню грамадскасці, сям'я ўсё яшчэ заставалася галоўнымі падазраванымі. Маці Джон Беннет Пэтсі ў 2006 годзе памірае ад раку.
У тым жа годзе настаўнік Джон Марк Кар прызнаўся ў забойстве дзяўчынкі, але быў апраўданы, паколькі яго ДНК не супала з узорам знойдзеных на месцы злачынства. Падчас допыту мужчына не змог даць ніякіх новых звестак, акрамя тых, што ўжо былі агучаныя раней у прэсе. У 2008 годзе, дзякуючы новым даследаванням у галіне аналізу ДНК, сям'я Рэмсі зноў была апраўданая, і ўлады Боулдера накіравалі ліст з выбачэннямі. Але грамадскасць па-ранейшаму падазравала сваякоў у забойстве. Тэорыі. Ёсць дзве асноўныя тэорыі забойства Джон Беннет. Першая – у забойстве вінаватыя сваякі. І другая – забойцам з'яўляецца невядомая асоба. Паліцыя прытрымлівалася першай тэорыі. Па статыстыцы, верагоднасць таго, што да забойства дзіцяці датычны член сям'і або апякун, складае 12 да 1. Якія ж у паліцыі аргументы? Не было ніякіх доказаў узлому, аднак былі доказы інсцэніроўкі месца здарэння і запіска аб выкупе. Бацькі не ішлі на кантакт, ім спатрэбілася 4 месяцы, каб даць паказанні. Адна з тэорый заключаецца ў тым, што Пэтсі, маці дзяўчынкі, ударыла Джон Беннет у прыступе лютасці пасля эпізоду начнога нетрымання мачы і задушыла яе, каб схаваць тое, што адбылося. Аднак у Пэтсі не было эпізодаў некантралюемага гневу. Брат Джон Беннет, Берк Рэмсі, пазней сказаў: «Нас не пляскалі і ніколі не краналі нас пальцам, не кажучы ўжо пра забойства». Псіхолог пасля размоў з братам дзяўчынкі заявіла, што па ўсёй бачнасці у Рэмсі былі здаровыя, клапатлівыя сямейныя адносіны. Другая тэорыя – гэта тэорыя незнаёмца. Паліцыя і прокуратура разглядала гэтую версію збольшага з-за неапазнанага следу чаравіка, пакінутага ў падвальным пакоі, дзе было знойдзена цела Джон Беннет. У ноч забойства дзяўчынкі 2 вокны ў доме былі пакінутыя злёгку адчыненымі, каб праз іх маглі прайсці электрычныя шнуры для вонкавага каляднага асвятлення. Таксама было разбіта акно ў падвале і адны незачыненыя дзверы. Тэорыя аднаго з следчых заключалася ў тым, што хтосьці ўвайшоў у дом Рэмсі праз разбітае акно падвала. Крытыкі паставілі пад сумнеў гэтую тэорыю, паколькі ў акне падвала захавалася некранутая павуціна. Сталёвая рашотка, якая зачыняе акно, таксама была пакрыта некранутым павуціннем, і лістота вакол не была парушаная. На вуглах іншых вокнаў таксама была павуціна, а на некаторых падваконніках ляжаў пыл і смецце. Лічылася, што зламыснік уціхамірыў Джон Беннет з дапамогай электрашокера і адвёў яе ў падвал, затым забіў яе і пакінуў запіску аб выкупе. Пазней стала вядома, што акно ў падвале выпадкова разбіў бацька Джон Беннет, і пасля гэтага версія аб пранікненні ў дом праз падвал зайшла ў тупік. Аўтар Стывен Сінгуляр у сваёй кнізе «Прэзумпцыя вінаватасці» спасылаецца на кансультацыі са спецыялістамі па кіберзлачыннасці. Сцвярджае, што Джон Беннет прыцягнула ўвагу вытворцаў дзіцячай парнаграфіі і педафілаў, звязаных з дзіцячымі тэатралізаванымі шоу. Сінгуляр таксама лічыць, што расследаванне было празмерна засяроджана на бацьках Рэмсі, што ўскладняла вывучэнне альтэрнатыўных сцэнарыяў, і Рэмсі не нясуць адказнасці за забойства, за выключэнне, магчыма, ненаўмыснага ўздзеяння на сваю дачку сексуальных драпежнікаў. Сінгуляр мяркуе, што менавіта гэта тлумачыць, чаму вялікае журы рэкамендавала прадавіць бацькам Рэмсі абвінавачванне не ў забойстве, а ў жорсткім абыходжанні з дзецьмі або ў пагрозе, з-за таго, што яны паставілі сваю дачку ў рызыкоўную сітуацыю. Было выяўлена, што за некалькі месяцаў да забойства Джон Беннет у раёне, дзе жылі Рэмсі, абышлося больш за 100 крадзяжоў з узломам. У радыусе 3 кіламетраў ад дома сям'і пражывала 38 зарэгістраваных сексуальных злачынцаў. Зараз. У наступныя гады сям'я працягвала дамагацца справядлівасці. У 2015 годзе Джон Рэмсі зноў сустрэўся з журналістамі, каб справу вярнулі да разгляду. У наступным годзе яго сын Берк даў інтэрв'ю, у якім таксама заявіў пра сваю невінаватасць. Бацька Джон Беннет неаднаразова звяртаўся да ўладаў Каларада з просьбай правесці новыя, больш падрабязныя аналізы ДНК, каб знайсці забойцу яго дачкі.
У мінулым годзе ён выступаў на CrimeCon, штогадовым мерапрыемстве для аматараў крымінальных падкастаў, пісьменнікаў і следчых. У лістападзе 2022 года паліцыя Боулдера і акруговы пракурор апублікавалі прэс-рэліз аб аднаўленні расследавання. Пасля забойства Джон Беннет дэтэктывы разгледзелі версіі, якія вынікаюць з больш чым 21 000 падказак, лістоў і перапісак па электроннай пошце, гаворыцца ў прэс-рэлізе ўладаў. Мы пабывалі ў 19 штатах, каб апытаць або перагаварыць з больш чым 1000 чалавек. Колькасць дадзеных ДНК, даступных для аналізу, надзвычай малая, гаворыцца ў прэс-рэлізе. Але кожны раз, калі з'яўляецца правераная тэхналогія, якая дазваляе надзейна даследаваць судова-медыцынскія ўзоры, якія засталіся ў наяўнасці, будзе праведзены дадатковы аналіз. Актыўнае расследаванне працягваецца. Магчыма, мы хутка даведаемся, хто вінаваты ў смерці Джон Беннет Рэмсі, каралевы дзіцячай прыгажосці. Вы праслухалі падкаст крымінальнай гісторыі ад Comics BY. Падпісвайцеся, каб не прапусціць наступныя выпускі. Тэкст чытаў Камбэх.